У спісе выбарчага участка нумар 72 больш за 1300 чалавек. Выбаршчыкі прыходзяць ужо з першых минут адкрыцця участка. У другой палове дня чакаюць моладзь і тых, хто працуе да вечара. А вось з раніцы ў асноўным завітваюць пенсіянеры. Выбрала время, людей пока меньше. А все равно ж надо голосовать. Все основные требования при подготовке участка и при подготовке к голосованию соблюдены. Особенно те требования, которые сейчас выставляют в рамках эпидемиологической обстановки. Поэтому у нас есть антисептики, перчатки, маски. Соблюдается режим проветривания. Выбарчы участак нумар 83 у Брэсце не маленькі. Да яго адносяцца новыя дамы, дзе пражывае шмат маладых сем'яў. Таму сёння тут зарэгістравана 2978 выбаршчыкаў. Традиционно у нас участок большой, и традиционно у нас очень хорошая явка на голосование и на досрочном, и в день выборов, потому что, опять же, много молодых семей, и плюс еще у нас очень много военных пенсионеров, которые люди дисциплинированные, которые привыкли выполнять свой гражданский долг. Датэрміновае галасаванне форма дастаткова зручная, бо прыняць удзел у выбарчай кампаніі могуць і тыя беларусы, у якіх па розных прычынах не атрымаецца аддаць голас за свайго кандыдата ў дзень выбараў. Ніякага афіцыйнага пацверджання немагчымасці прыйсці на выбарчы участак 9 жніўня не трэба. Так как я на выходных буду отсутствовать и, к сожалению, в основной день голосования не смогу отдать свой голос за кандидата, поэтому я решила вот сегодня в первый день, в первой половине дня. У Брэсцкай вобласці з 10 гадзін раніцы расчынілі свае дзверы 876 выбарчых участкаў. Яшчэ некаторыя адкрыюцца непасрэдна ў дзень выбараў 9 жніўня. Гэта участкі, якія будуць размешчаны ў стацыянарных лячэбных установах, санаторыях, домах адпачынку. По информации, которая поступила нам с утра, все участки открылись, все работает в штатном режиме, каких-то таких чрезвычайных происшествий не наблюдается. Что касается предвыборной агитации, то хочу отметить, что в классическом понимании у нас так называемая дня тишины не предусмотрено. День тишины у нас – это день выборов. То есть, несмотря на то, что идет досрочное голосование, агитация в эти дни допускается. Ну, естественно, в установленных законодательством формах. Прагаласаваць датэрмінова права кожнага выбаршчыка. Такая практыка галасавання распаўсюджана ў многіх краінах. Галоўная задача – стварыць умовы для рэалізацыі выбарчага права кожнага. Падлік жа ўсіх галасоў адбудзецца толькі пасля закрыцця участкаў 9 жніўня. Анастасія Цыкун, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».